Вітаю вас, мае сябры. Ну што, спадабалася вам казка пра ката Буркуна? Спадзяюся, што спадабалася. А ў мяне з'явіліся вось новыя героі яшчэ ў маёй студыі. І мы прадаўжаем чытанне казкі. Адбываючы гаўптвахту, кот Буркун закахаўся. Паны Кубліцкі ды Заблоцкі па прастаце сваёй думалі, што кот з гарышча нікуды не падзенецца. Не ведалі гаротныя, што каты могуць скочыць з вышыні 10 метраў і болей, і нічога з імі не здарыцца. То кот Буркун аніякай няволі не адчувае, а пачынае аглядацца на гарышчы. Вісяць вэнджаныя кумпякі, ён грызянуў ад іх, стаіць беклага са старым рэпным віном, ён сёрбнуў з яе проста з гарляка, аглядаецца далей. А на цвічку вісіць музычны інструмент, які называецца мандаліна. Кот прыглядаецца да інструмента, кратае струну кіпцем і ўсведамляе, што гэта яго. Ну, пра што ж вам апавядаць далей? Ведаеце, як праходзіць каханне? Спадзяюся, ведаеце. А можа, і ніхто не ведае, як яно праходзіць. Кот Буркун толькі зірнуў у вузенькае акенца з гарышча і пабачыў маленькую рудзенькую котку. Унізе на бервяне якая сядзела. І здрыгнулася кацінае сэрца. Кот закахаўся. Ну што ж, ну бывае. Кот бярэ ў лапы мандаліну і пачынае спяваць раманс. Самы, што ні на ёсць пранікнёны раманс у свеце. Вядома, калі ацэньваць рамансы з кацінага гледзішча. Ён спяваў прыблізна так. Котку я пакахаў, мяу-мяу-мяу, котку я люблю-люблю, мяу-мяу-мяу-мяу. Пасля чаго ён у роспачы ад невыноснай жарсці грукнуўся проста на зямлю з акна разам з музычным інструментам мандалінай. Ну, натуральна, з ім нічога такога не адбылося кепскага, але пры падзенні мандаліна робіць гэтакі музычны гук. Дзын! Прачынаюцца паны Кубліцкі ды Заблоцкі. Што гэта там дрынькае? Сонным голасам будзе пытацца пан Кубліцкі. Пан Заблоцкі зіркае ў вакно і бачыць ката Буркуна з мандалінай, рудзенькую котку радам, і пазяхае і адказвае: «Ай, гэта наш дурнаваты кот закахаўся, каціныя рамансы спявае пад мандаліну». «Эх, маладосць, маладосць», зайздрасцю кажа пан Кубліцкі. «Дзе ж моя маладосць, пан Заблоцкі?» Пан Заблоцкі не ведае, дзе яго маладосць, таму адказвае яму густым, басавітым храпам. Уздыхнуўшы, пан Кубліцкі адкідваецца на падушкі і пачынае храпсці тоненькім тэнарам. Такім чынам, яны не бачаць сканчэння любоўнай драмы свайго ката-гадаванца. Аднекуль з-за сметніка выпаўзае яшчэ адзін кот. Аблезлы, кульгавы, крывы на адно вока, а з другога вока гарыць жоўты, а другое вока гарыць жоўтым бандыцкім полымем. Адным словам, адразу бачна: кот-бандыт. Сумніўнага паходжання, кепскага нораву, нявыхаваны. Але рудзенькая котка адразу кладзе вока на гэтага бандыта і туліцца да яго. Разам яны выконваюць кароткую любоўную серанаду і знікаюць. О, гэтыя жанчыны! А панскі кот Буркун застаецца разам са сваёй мандалінай і са сваім горам. О, як ён спявае пад мандаліну, ажно сэрца разрываецца. Паны слёзы гаручыя праліваюць, слухаючы той спеў. Эх, пане Заблоцкі, пранікнёна будзе казаць пан Кубліцкі, вось гэта ты каханне. Мы такога нават па маладосці сваёй не ведалі. Вось гэта ды кот, адгукаецца пан Заблоцкі, а мы яго так мала шанавалі. Што толькі ў тым сэрцы не памясцілася, нават гэта рудая котка шалудзівая. Тьфу! Нельга верыць жанчыне, а ката будзем трымаць дома, пакуль не здохне. Гэй, Буркуня, кідай мандаліну!
Годзе скавытаць. Усе жанчыны ў свеце не вартыя аднаго твайго кіпця. Маеш пажыццёвы пансіён, пакуль аж лапы не выпрастаеш. Гэтак кот Буркун робіцца паўнавартасным шляхецкім сямейнікам. Яны купляюць для яго ў смургонях адмысловыя каціныя кансервы віскас, шатландскія віскі, мышэй марынаваных, мышэй салёных, сушаных, вэнджаных, пражаных. Але Буркун нічога не есць і нічога не п'е, а толькі перабірае струны на мандаліне і спявае свой любоўны раманс. Закахаўся я, мяу-мяу. І плакаў кот кацінымі горкімі слязьмі і быў няўсцешны. Ад гора блохі яго апанавалі. Скакалі па ім, поўзалі, бегалі, ладзілі блашыныя алімпіяды. Што рабіць, пытаецца пан Кубліцкі. Трэба зладзіць яму дзень народзінаў. Кот, строга пытаецца пан Заблоцкі, ты калі нарадзіўся? А кадук мяне ведае, меланхалічна адказвае Буркун. Сірата я. Не памятаю ані таты, ані мамы, але ведаю, што гэта была каціная шляхта. Значыць так, заўтра, сурова кажа пан Заблоцкі, заўтра табе споўніцца 8 гадоў. Шпі і чакай віншавання. Кот заладзіць на блюбаванае гарышча, але назаўтра ён прачынаецца і слухае цішыню. Ніхто яго не віншуе, ніхто не любіць і не шкадуе. І кот Буркун пачынае смуткаваць, як колісь Вослік Іа з казкі пра Вінні-Пуха на дзень сваіх народзінаў. Але неўзабаве у лесвічным праёме паказваецца лысая галава пана Кубліцкага, і ён запрашае кота Буркуна адсвяткаваць ягоны дзень народзінаў. Кота вітае віватамі ягонае мышынае войска. Сівенькі генерал Мышак ускараскваецца на зэдлік і пачынае працяглую прамову пра выдатны выгляд маршалка Буркуна. Ён хваліць хвост кота Буркуна, высока ацэньвае колер яго поўсці, да нябёс узносіць ягоныя кіпці і вусы. Вочы кота Буркуна ён параўноўвае з 2 смарагдамі. Потым ён пералічвае добрыя справы кота Буркуна, дзякуе яму за любоў да мышынага роду племені, за выдатныя здольнасці ваеначальніка. Узгадвае, як кот ладзіў мышынае купалле, як напісаў для мышэй статут, гэта значыць такі закон, сачыў за тым, каб усё ў мышэй ішло парадкам, каб вінаватыя былі пакараныя, а пакрыўджаныя аблашчаныя. Ён шкадаваў мышыных сірот і ўдоваў, чые мужы геранічна загінулі ў войнах з сабакамі. Кожную адарыў селядцовым хвастом. Госці ў зборы. На стале стаіць рэпны торт з рэпнымі свісташкамі і 8 свечкамі. Імянінніка адорваюць падарункамі. Сівенькі генерал Мышак падараваў маршалку Буркуну медную трубу, з гукам якой усё мышынае войска збярэцца. Пан Кубліцкі, паглядзеўшы на трубу, западозрыў, што змайстраваны яна з той самай міскі, у якой ягоная прабабка Даміцэля калісьці вішнёвае сочыва рабіла, і якая загадкава знікла гадоў 50 таму. Ахрэм-верацённік прыцягнуў са сваёй каморы ладны кавалак сала, лятучая свінка, якая праляцела аднекуль з Ганконга, падаравала Буркуну шакаладную мышку, бо жывых жа ён, як вядома ж, не есть, мы ж з вамі памятаем пра гэта. А пан Кубліцкі прынёс французскую парфуму ад блох, якую ён набыў на кірмашы ў смургонях. А пан Заблоцкі падараваў пастку на мышэй, якую кот Буркун ператворыць у гауптвахту, куды будзе змяшчаць мышэй, якія пагрызлі без дазволу панскія боты, або ўчынілі яшчэ якую шкоду. А дзеўка Дрэпа перадала падушачку, наладаваную воўнай, каб кот Буркун драмаў на ёй халоднымі зімовымі вечарамі. А на падушачцы яна вышыла: «Яснавяльможнаму кату Буркуну, каб ён зведаў, што такое шчасце. Яно адно і для чалавека, і для кота». А цар Максіміліян, ейны муж, адаслаў кату дыктафон, каб ён запісваў на яго свае чароўныя спевы. Кот Буркун ветліва муркаў, дзякаваў, але вочы ягоныя глядзелі ў нешта іншае вымярэнне. Нечага ён чакаў кот.
І гэта нешта з'явілася ў абліччы знаёмай нам рудзенькай коткі, якая прыйшла не адна, а прывяла з сабой рудое кацяня. Вінаватай ніжняй ступаю, апусціўшы хвост, рудзенькая котка наблізілася да буркуна, прытулілася да яго і пачала на каценай мове нешта яму тлумачыць. Мабыць, казала, што той аблезлы бандыт выявіўся нягоднікам і здраднікам, а ён, буркун, добры, і яна яго кахае. І вось пагэтаму вярнулася. Прасіла прабачэння, што не ацаніла яго музычныя здольнасці. І яшчэ яна дорыць яму на дзень народзінаў гэта рудзенькая кацяня. Усе змоўклі. Пан Заблоцкі грозна нашатырыўся, і ў гэты момант рудзенькая кацянятка наблізілася да яго і пачало церціся аб ногі пана Кубліцкага і пана Заблоцкага і зазіраць ім прама ў вочы. Кубліцкі дастаў насоўку памерам з прасціну, абцёр ёю вочы і сказаў: «Ну што ж, кацяня, добры падарунак на дзень народзінаў». А пан Заблоцкі дадаў: «Як ёсць. Прымай, пане Буркуне, калі ўжо так атрымалася». Усе падарункі былі прынятыя. Усю ноч стралялі коркі з падрэбнага шампанскага, грымелі віваты, бабахала гарохам старая дзедава стрэльба, гарлалі старадаўнія шляхецкія песні паны Кубліцкі ды Заблоцкі, вішчэлі мышы, спявалі на дрэвах каты з усяго наваколля, бо радаваліся шчасцю ката Буркуна і віншавалі яго з днём народзінаў. Вось такая цудоўная, крыху вясёлая казка. І няхай на ваш дзень народзінаў у вас заўсёды будуць госці і заўсёды будуць падарункі. А я з вамі сёння развітваюся і чакаю вас на канале. Казкі на канапе. Да пабачэння. Усяго вам найлепшага, сябры.